Добрый вечер. Запрашаю на навіны па-беларуску і без цэнзуры. У студыі Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Заробак 1000 рублёў і больш. Хапае толькі на ежу і камунальныя услугі. Белстат зазірнуў гаманцы беларусаў і пабачыў тое, чаго людзі не бачаць. Снарад ці бомба? Слышим хлопок огромный. У нас зашатались двери. Серыя выбухаў на Берасцейшчыне. Дзе заблукала зіма? Хочется снега, хочется покататься на лыжах. Ці дачакаемся маразоў у другой палове зімы? 1000 рублёў сягнуў і нават перакрочыў медыянны заробак у траціны беларусаў. Сведчаць падлікі Нацыянальнага статыстычнага камітэту. Заробкі растуць пры тым, што прадукцыйнасць працы змяншаецца. Эканамічны прагноз за мінулы год не быў выкананы, з чым звязаны нізкі рост эканомікі летась. І чаго чакаць у гэтым годзе, высвятляла Юлія Лабанова. Двойчы за год Белстат падлічвае медыянны заробак беларусаў. Напрыканцы 2019-го гэтая сума амаль дасягнула 850 рублёў. У сярэднім па краіне гэта на 265 рублёў менш, як разлічаны за гэты ж перыяд сярэдні заробак. Дырэктар зарабляе 1000 рублёў, бухгалтар зарабляе 500 рублёў, а прыбіральшыца 300 рублёў. Вось пры медыянным заробку гэта будзе 500 рублёў, а калі браць сярэдніх, это складаецца 300, 500 і 1000, і дзеліцца на 3 і атрымліваецца сярэдні заробак. Вось медыянны заробак, ён больш адпавядае таму крытэру, як жыве сярэдні чалавек. Найбольшыя паказнікі медыяннага заробку ў горназдабыўчай ды вытворчасці нафтавых і хімічных прадуктаў, у галіне інфармацыйных тэхналогіяў, фінансавай і страхавой дзейнасці. Найменшыя лічбы фігуруюць у сферы адукацыі, спорту, аховы здароўя і сацыяльных паслуг. Якога заробку б хапіла беларусам, каб жыць годна, і на што хапае цяпер, мы запыталі жыхароў Віцебску. 1000 рублей в заработок ежемесячно белорусских. Думаю, так. Я думаю, 1000 рублей вполне. В принципе, у нас некоторые зарплаты такие и присутствуют в 1000 рублей. Хапае толькі на ежу і камунальныя услугі, паслугі. І ўсё. Прырост ВУП летась склаў 1,2% замест амаль 3 прагназаваных Міністэрствам фінансаў і ажно 4, якія патрабаваў Лукашенка. Між тым, айчынная эканоміка расла б яшчэ павольней, калі б не рост доходаў насельніцтва, кажа эканаміст Леонид Заика. Население радостно эти бумажки рассматривало, гладило, покупало машины, квартиры по дурацкой цене, где-то по $1500 за квадратный метр. Это немножко простимулировало, если бы это не было бы, это вообще такой грязный рост, он экономически неэффективный. Но если бы этого не было, падение было бы 4-5 и больше процентов. Летась некаторыя рэгіёны зазналі рэцэсію, спад вытворчасці. Найгорш сітуацыя выглядае на Гарадзеншчыне, а таксама ў Гомельскай і Віцебскай вобласцях. Прычына – спад экспорту, кажа Леонид Заика. Очень плохо дела обстоят как раз с экспортом и импортом вот в этих двух регионах по миллиарду. Там, где нефть у нас перерабатывается, Минск дал отрицательный торговый баланс 4 миллиарда. Наперадзе гэтаксама няпросты час. На лета ўрад палепшыў эканамічны паказнік на загад Лукашэнкі з 2,5 до 2,8%. Аднак паводле прагнозаў МВФ за 2020 ВУП вырасце толькі на 0,3%. Юлія Лабанова, Белсат. Пракуратура Берасці распачала крымінальную справу аб выбуху ў гаражным кааператыве, які адбыўся напярэдадні. Ёсць параненыя. У той жа дзень адбыўся яшчэ адзін выбух у прыватным доме ў Баранавічах. Што выбухае і ці можна пачувацца бяспечна, высвятляў Яраслаў Сцешак. Выбух у гаражах Берасцейскага мікрараёну Задворцы адбыўся пасля 16-й гадзіны чацвярга. Дэтанацыя разламала жалезабетонныя спаруды, пашкодзіла 5 аўтамабіляў. Потым аказалася, што параненыя 2 мужчыны і 1 жанчына, якія былі на месцы здарэння. Цяпер яны ў шпіталі. Слышим хлопок огромный. У нас зашатались двери.
Выходим на улицу, смотрим, столб дыма стоит. И летают бумаги какие-то непонятные. Потом пошло пламя. Огонь потушили бойцы Министерства надзвычайных ситуаций. Яны ж разобрали завалы. Цалкам разбуранные гаражи на площади 167 квадратных метров. Что конкретно так моцно взорвалося, высвятляе следчы комитет. Следчыя пры ўдзеле экспертаў выбухатэхнікаў і пажаратэхнікаў Дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў правялі агляд месца здарэння, прызначаныя судова-медычныя і выбухова-тэхнічныя экспертызы. Суседи по гаражным кооперативе одразу схилились до побытовой версии здарения. Понятия не имею, почему это случилось. Наверное, что нарушали технику безопасности, еще что-то, не знаю. В гараже есть гаражи. Тут в гараже мало кто это соблюдает. Але ў сацыяльных сетках абмяркоўвалі і магчымасць выбуху снараду ці бомбы. На Берасцейшчыне пастаянна выкопваюць рэха вайны. Вось толькі ад пачатку года, 1 студзеня, у Берасці на вуліцы Беларускай знайшлі міну вюрфгранат Першай сусветнай вайны. 3 студзеня у Берасцейскай крэпасці падчас рэстаўрацыі знайшлі савецкую гранату РГД-33. 5 студзеня снарад у Івацевіцкім раёне. Пазаўчора міна на агародзе у Гансавіцкім раёне. У той жа дзень целый арсенал у Пинскім раёне. 105 гранатаў, мінаў і снарадаў розных калібраў. І учора трагічны выпадак у Баранавічах. На вуліцы Лебядзінай на ўскрайку гораду выбухнуў снарад у прыватным двары. Пацярпеў пенсіянер, уладальнік падворку і яшчэ 2 асобы. 40-гадоваму мужчыну, які проста зайшоў у госці, адарвала абедзве нагі. Наступил одной ногой или двумя, говорит, сдетонировало. Ему по ногам. Тут у него этот, говорят, бич. Да, тут околачивался все. И тому попало. Усю ноч і раніцу на месцы выбуху побач са следчымі працавалі сапёры. Яны знайшлі яшчэ 2 снарады часоў Другой сусветнай вайны. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу аб незаконных дзеяннях адносна боепрыпасаў і выбуховых рэчываў. Суседзі апавялі, што уладальнік падворку ездзіў на абуз Лясноўскі полигон па каштоўныя металы. Поездил за грибами с прицепом и насобирает на полигоне металлолом. Там ШШО снарады какие-то лежать, приехали проверять. Калі вы знайшлі боепрыпасы ваеннага часу, галоўнае правіла – не чапайце. Яны могуць узарвацца і без агню. Лепш патэлефанаваць у міліцыю ці вайсковую частку, каб выбухоўкаю заняліся сапёры. Ярослав Стешек, Белсат. Працягваем выданне. Суды і штрафы. Віцебскія актывісты Владзімір Кейко і Мікола Качурэц пакараныя штрафамі па 1350 рублёў кожны за ўдзел у супрацьінтэграцыйнай акцыі. Справа абодвух у суде чыгуначнага раёну Віцебску разглядаў суддзя Юрый Урбан. Актывісты на суд не прыйшлі. Все рашэнні прымаюцца загадзя, яшчэ да пачатку працэса. Суддзя проста ўваходзіць у пакой і яе ў руках уже ёсць паперка, на якой напісана тое ці іншае рашэнне. Таму пайшоў бы я на гэты працэс, ці не пайшоў, это ніякага сэнсу не мае. Я лічу, наадварот, не трэба туды хадзіць, бо сваім удзелам мы гэтай пастаноўцы надаем нейкую легітымнасць. Судзяць нас за тое, што мы абаронім незалежнасць. Яны так скажем, залежныя ад дыктатара, ад нашага. І мне толькі сорамна за іх. А сам я лічу, што зрабіў правільна. У Віцебску за снежаньскі пікет пакаралі штрафамі ўжо 5 чалавек. Суды за акцыю не спыняцца і на наступным тыдні. У Століні ж міліцыянты спрабуюць прыцягнуць да адказнасці за ўдзел у антыінтэграцыйнай акцыі анархіста Сергея Неўдаха. Участковы Мікалай Каральчук штодня пагражае маладзёну і ягонай маці. Кажа, што паразмаўляе з ейным дырэктарам, каб яе звольнілі. Суд над Сергеем адбудзецца 20 студзеня. Бабруйскі кур'ер прайграў справу былой сакратарцы выбарчай камісіі, якая сцвярджае, што выданне схлусіла пра падзеі падчас датэрміновага галасавання на выбарчым участку нумар 22 Бабруйску. Паводле рашэння суда аўтар матэрыялу і ўласнік інтэрнэт-рэсурсу павінны выплаціць Юліі Фурман 500 рублёў за маральную шкоду.
Усё, што было напісана ў артыкуле, адпавядае рэчаіснасці, і я лічу, што сам гэты суд увогуле з'яўляецца для мяне і для рэдакцыі ганебным, бо гэта даказвае, што дзяржава можа свой прайзвол адлюстроўваць і такім чынам. У матэрыяле, што з'явіўся на сайце бруйскага кур'ера 15 лістапада, распавядалася, як сакратарка участковай выбарчай камісіі зачынілася ад назіральнікаў са скрыні для галасавання ў сваім кабінеце. Абвінавачаныя, акрамя маральнай кампенсацыі Юлія Фурман, мусяць пакрыць 153 рублі судовых выдаткаў і апублікаваць афіцыйнае абвяржэнне на словы з артыкула, што, цытата, супрацоўнікі зафіксавалі парушэнне. Рэдакцыя бабруйскага кур'ера будзе абскарджваць рашэнне. У Расіі вызначаюцца з новым урадам пад пытаннем і лёс ураду ва ўкраіне. Украінскі прэм'ер падаў у адстаўку пад ціскам абставінаў. Пра акалічнасці палітычнага скандалу і пра іншыя падзеі ў свеце распавядзе Вітаў Ціўчык. Прэм'ер Украіны Аляксей Ганчарук падаў у адстаўку пасля таго, як у сеціве з'явіліся запісы з нарады ў Кабміне, на якіх старшыня ўраду прызнаецца ў тым, што ён, цытата, «прафан у эканоміцы», а ў прэзідэнта Владзіміра Зеленскага ў галаве пустое месца. Каментуючы сваё рашэнне, Аляксей Ганчарук сцвердзіў, што шануе і давярае прэзідэнту. Зеленскі пакуль разважае, ці вынесці прашэнне аб адстаўцы прэм'ера на разгляд у Вярхоўную Раду. Варшава ў агні. Міністэрства абароны Расіі рассакрэціла дакументы да 75-годдзя вызвалення польскай сталіцы ад нямецкай акупацыі. Ведамства падкрэсліла, што 17 студзеня 1945-га байцы першай арміі польскага войска разам з іншымі часткамі першага беларускага фронту фарсавалі Віслу і ўступілі ў Варшаву. То не было вызвалення, то было Гэта не было вызвалення, гэта была новая няволя, камуністычная. Пра гэта трэба памятаць, вядома, шануючы індывідуальныя ахвяры жаўнераў, якія загінулі, але адначасова памятаючы, як выглядала ўся гісторыя, хто гэтую вайну распачаў і хто ў яе выніку авалодаў усёю цэнтральнай Еўропаю на 50 гадоў. За паўгода да заняцця Варшавы чырвонай арміяй у польскай сталіцы было ўзнятае паўстанне. Тады Савецкі Саюз спыніў наступленне, ды забараніў амерыканскай і брытанскай авіяцыі выкарыстоўваць занятую чырвонай арміяй тэрыторыю для дапамогі польскім паўстанцам. Немцы здушылі паўстанне, забілі да 200 000 цывільных жыхароў і мэтанакіравана знішчылі горад. Мальдывы асцерагаюцца, што праз кліматычныя змены акіян можа заліць выспы. Урад маленькай краіны падкрэслівае, што ім фінансава вельмі складана самастойна рыхтавацца да наступстваў глобальнага пацяплення. Каб абараніць астравы, нам трэба збудаваць марскія дамбы. Гэта дорага, але нам гэта трэба. Некаторыя астравы ўжо знікаюць. Мы не можам чакаць, пакуль яны ўсе знікнуць. Каб звярнуць увагу на праблему, 10 гадоў таму былы прэзідэнт краіны Мухаммед Нашид правёў паседжанне ўраду пад вадой. На Мальдывах жывуць каля 400 000 чалавек. Большасць тэрыторыі астравоў узвышаецца на менш як 1 метр над узроўнем мора. Вітаў Ціўчык, Белсат. Цяпер можна не мець гадзіннікаў і сотавых тэлефонаў. Пра тое, што ўжо полудзень у Берасці абвяшчае адмысловы трубач. Анансавалі яго яшчэ ўлетку, напярэдадні тысячагоддзя гораду. Але зрэалізаваць задуму змаглі толькі цяпер. Сюжэт Ірыны Драфійчук. Гэтым гукам пры назіранні 2 дзясяткаў гледачоў стартавала новая традыцыя ў Берасці. Ад сёння з судзейскай вежы вяслярнага каналу трубач будзе абвяшчаць палудзень штодня пры любым надвор'і, абяцаюць заснавальнікі праекту. Гэта наша попытка реанимации легенды о брестском трубаче, які возвещал о том, что у городе все спокойно и наступил 12 гадзін. Ініцыятыва адразу ж атрымала шэраг крытычных заўваг ад гісторыкаў і краязнаўцаў, пачынаючы ад касцюмаў да музычнага інструменту і да неадпаведнасці самой ідэі, якую мае ўвасабляць постаць трубача, незалежнасці ды самакіравання гораду. Мы не маем тых правоў, якія мелі нашы продкі і якія прымалі рашэнне пра гэтага трубача, якія фінансавалі гэтага трубача. Мы тых правоў не маем. Мы не выбіраем мэра, мы не выбіраем гарадскую раду, мы не прымаем удзел у прыняцці рашэнняў
якія важныя для нашага горада. Спрэчнае, паводле адмыслоўцаў, і месца, абранае для абвяшчэння полудня. Судзейская вежа вяслярнага каналу размешчаная ў далечыні ад шляхоў, дзе найчасцей перамяшчаюцца турысты. Ад Берасцейскай крэпасці да сучаснага цэнтру пешаходнай вуліцы Савецкай. Да, гэта не цэнтр, але ж гэта 6-й паверх, гэта больш гучны гук, і нас тут приютили. Другого месца пока у нас няма. Жыхары Берасця ініцыятыву падтрымліваюць, а вось меркаванне наконт лакалізацыі трубача падзяліліся. Мы уже привыкли, у нас много было мероприятий на Грибном канале. Как бы туда такой хороший доступ. Со всех районов города можно добраться. Наверное, лучше было бы в центре, потому что больше туристов в центре на Грибной. Мало кто приезжает из туристов, особенно летом. Ірына Лаўроўская лічыць, што ініцыятарам новых праектаў варта часцей раіцца з гісторыкамі, тады новаствораныя традыцыі зробяць большае ўражанне на турыстаў. Чаму не? Можа быць. Няхай трубіць, няхай там штосьці. Але я думаю, што звязваць гэтую трэба менавіта з мухаўцам, з вадою, з тым, што там ёсць. Вось гэта пашукаць, пагаварыць з гісторыкамі, падумаць, як гэта для людзей патлумачыць. Тэма тысячагоддзя Берасця, на думку мастацтвазнаўцы, цяпер актыўна эксплуатуецца ў горадзе, але праблемы захавання тысячагадовай гісторыі пры гэтым ніяк не развязваюцца. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларусь ідзе на новы рэкорд. Другая палова каляндарнай зімы, а надвор'е небывала цёплае. Ці падабаецца беларусам такая зіма? І якія наступствы незвычайная зімовая цеплыня можа прынесці? Высвятляў Зміцер Міцкевіч. Наша краіна зноў абнаўляе тэмпературныя рэкорды. Прытым самая высокая тэмпература, як ні дзіўна, фіксуецца на поўначы Беларусі, ажно да 6 градусаў цепла. Ды што тут простая статыстыка? Вы ўвогуле калі-небудзь бачылі, каб у сярэдзіне студзеня палі зелянелі? Агулам падвышэнне сярэдняй тэмпературы ў Беларусі назіраюць ужо даволі працяглы перыяд. Аднак сёлета атрыманыя найвышэйшыя паказнікі за ўвесь час метэаназіранняў. У Берасці слупок термометра сягаў нават плюс 8 градусаў. Вот сейчас что самое опасное, что вот к этому 15 февраля, а то, не дай бог, и раньше резко мы ложимся спать, видим -3, просыпаемся утром -20. А поля не закрытыя снегом. Недахоп снегу небяспечны не толькі для азімых, але і засухаю пасля зімы, бо можа не быць веснавога разліву рэк. Гэта, між іншага, пагражае некаторым відам птушак, бо пакідае іх без месцаў для гнездавання. І гэта яшчэ не ўсе праблемы. Пардва ёсць такая белая курапатка, жыве на некалькіх балотах на поўначы Беларусі, і яны знікаюць, як і заяц-беляк, дарэчы. Яны знікаюць, бо на зіму яны белыя, і снега няма, і іх драпежнікі проста фізічна знішаюць. Пардва, напрыклад, 100 гадоў назад была звычайна нават на Палессі. Адсутнасцю традыцыйнай зімы ды снегу незадаволеныя і шмат якія менчукі. Хотелось бы снега, потому что уже привыкли. Новогоднее настроение. В принципе, тепло меня устраивает. Зима должна быть снегом. Это не зима, это как осень. Да, нравится. Хорошая погода, как весна. Я люблю снег. Чтоб зима, чтоб кататься, а так непонятно. Климат поменялся. Хочется снега, хочется покататься на лыжах. Вот это вот такое явное желание. На небывалую цеплыню по-свойму рэагуе і айчынная фауна. Ды не толькі дзікая. Ось, напрыклад, чарапашка не проста не спіць, а нават даволі бадзёра пачуваецца. Хоць звычайна ў зімовы час гэтыя земнаводныя ўпадаюць у спячку ажно да вясны. Да таго ж, каля Берасця ад цеплыні абудзіліся пчолы. Не спяць і такія жывёліны, як, напрыклад, мядзведзі або суслікі. Яны маюць нейкі жыравы запас для тыя жывёлы, якія спяць узімку, млекакормячыя. У іншых па-рознаму сон гэты адбываецца. І калі гэты жыр сканчаецца, яны выходзяць, ось як зараз, а ежы няма, ці нават заўтра будзе мароз і снег зноў. Ну, гэта смерць для іх. Праз цеплыню вяртацца ў Беларусь пачалі некаторыя пералётныя птушкі, напрыклад, журавы і белагаловыя гусі. Аднак Александр Вінчэўскі кажа, што для гэтых птушак небяспекі ў выпадку раптоўнага прыходу маразоў няма. Звычайна яны зімуюць недалёка ад Беларусі, таму пры патрэбе хутка могуць вярнуцца ў месца зімоўлі. Зміцер Міцкевіч, Белсат.
Але пакуль такой неабходнасці не будзе. Заўтра ізноў плюсавая тэмпература. Дакладныя паказнікі пабачым праз момант на нашай мапе. Я ж на гэтым развітваюся. Прыемных вам выходных. Беражыце сябе.